сёння наш гость Александр Миленкевич. Александр, добрый день. Добрый день. Александр Миленкевич нарадзіўся ў 47 годзе ў Гародні, дацэнт, кандыдат фізіка-матэматычных навук. У 90-е працаваў намеснікам старшыні гарадзенскага гарвыканкаму, дзе займаўся пытаннямі адукацыі, культуры, медыцыны, міжнародных сувязяў, моладзі, аховы гістарычнай спадчыны. На гэтай пасадзе актыўна прасоўваў адраджэнне беларускай культуры і мовы і старадаўняй Гародні. Падчас прэзідэнцкіх выбараў 2001 году быў кіраўніком штаба кандыдата ў прэзідэнты Сямёна Домаша. У 2006 годзе быў абраны адзіным кандыдатам у прэзідэнты ад аб'яднаных дэмакратычных сілаў. Пасля выбараў стаў лідарам руху за свабоду. Зараз кіраўнік Вольнага беларускага універсітэту і пазаштатны дарадца Светланы Ціханаўскай у пытаннях еўрапейскага выбару Беларусі. Ведаеце, в гэтым нашым новым жанры я бы думаў, што у кожнага героя буду пытацца, што вы рабілі ў 94 годзе, калі былі першыя прэзідэнцкія выбары, як вы сябе адчувалі, як ставіліся, але вы, можа быць, адзін з тых рэдкіх герояў, каго я спытаюся пра трошкі ранейшыя часы, бо ўжо ў 90-м годзе мы былі намеснікам, як мы зараз кажам, мэра, старшыні гарвыканкама Гародні. Як вам удалося дасягнуць такой, ну, скажем так, даволі высокай пасады? Першае скажу, што не сорамна на той час мэра называць мэрам, не старшынёй гарвыканкама. Таму што не ўсе ведаюць пра гэта сёння, што ў 90-м годзе былі ўжо сапраўдныя, дэмакратычныя, ну, свабодныя выбары. І там і закон аб мясцовым самакіраванні больш-менш. І Семёна Домаша, мэра Гродна, у якога я быў намеснікам, абралі ў выніку з другого тура, у выніку такіх свабодных выбараў, свабодна абраных дэпутатаў. А мяне як намесніка таксама абіралі. І гэта пераварочвае вот эту піраміду улады наадварот. Не памятаеце, колькі за вас было людзей, дэпутатаў? Практычна там 2 чалавекі устрымаліся. Не, там было нормально. Было так, што калі Домаша абралі, і он хоча, каб гэты чалавек быў намеснікам, то трэба дапамагчы. І за вас былі і дэмакраты, і номенклатура, як звычайна было в Советах? Дэмакратаў было прыкладна палова, і прыкладна палова номенклатура, ветэраны і так далей. Таму абралі, і я почему кажу про эту піраміду? Таму што калі тебе абіраюць, ты глядзіш не туды, вот как дагадзіць таму чалавеку, што тебе прызначыў, а ты глядзіш на людзей і хочаш ім дагадзіць. А яшчэ калі разумееш, што ты прыйшоў не кар'еру рабіць, а ты прыйшоў служыць, вось, то это зусім іншае пачуццё. У вас такое было разуменне, так? Абсолютно. Служыць ідэі, служыць людзям. Мне гэта такое, ну, было вялікім задавальненнем. Давайте зараз глянем, што беларуская мясцовая гарадзенская прэса пісала пра вас в 90-м годзе. Зараз мы познаёмимся со славутым на весь Гродно віцэ-мэрам горада Александром Владимировичем Миленкевичем. Гэта чалавек вучоны, кандыдат фізіка-матэматычных навук, публіцыст, гісторык, лектар, талковы адміністратар, абаяльны чалавек, адным словам, асоба. Я думаю, што калі пачынаць з першай часткі вашага пытання, то трэба адзначыць, што сапраўды гэта не мясцовы патрыятызм, такі лакальны, сапраўды у гэтага горада ёсць дух. Ёсць дух, які так вот матэрыяльна, нягледзячы на тое, што я фізік, я не ведаю, як патлумачыць, але сапраўды ў гэтым горадзе вітае штосьці і, напэўна, вельмі дух. Ну, вось такі сюжэт, і вот вы кандыдат фізіка-матэматычных навук, але звычайна людзі схільныя да нацыянальных ідэяў, да адраджэння культурнай спадчыны часцей бываюць гуманітарыі. І вы, як вас вот занесла в гэта? Часткова это было выпадкова, але я ў Гродні стаўся такім заўважным чалавекам, таму што з 85-го года, самага пачатку перабудовы, мяне паклікалі на тэлебачанне, кажуць, ты не можаш гістарычную перадачу пра Гродна расказваць. Тады ні відэазапісаў не было нічога, а у бацькі, ён географ, была цудоўная калекцыя паштовак, гравюр, старых кніжак і так далей. Ну, я згадзіўся, і я вёў гэтую перадачу 9 гадоў. Она называлася «Па старых вулках горада Гродна». Я стаўся такім вядомым чалавекам. Людзі адкрывалі гісторыю, якую не ведалі, но яна ж была забароненая, сапраўдная беларуская гісторыя, патрыятычная. Вот я яе вёл. І это зрабіла мяне такім публічным чалавекам. І
дома, когда его обрали, позвонил мне мой незнакомый и кажется, что вот у меня есть место наместника по социальных питаниях. Может, згодитеся пойти? Я кажу, да не хочу. Я люблю студентов, студенты меня любят. И он каже, нам треба. Есть отказ, каже чоловік. Ви чоловік відомий, там публічний, і ви чоловік громадський, і у походні ви відомі. А у нас большая частка вот коммунисты, а нам потрібні демократи для балансу депутатів. Уявляете себе, про что мэр думает? Вельми слушно. Ну и я згодился. Меня многие штурхнули туда просто. Демократы сказали, миссия, мусишь выконывать. Там и зарплата была меньшая, хотя мова не про зарплату. Ведаеце, хацелася пагаварыць пра вось гэтыя умовы пачатку 90-х яшчэ да Лукашэнкі, пра беларусізацыю, бо пра яе шмат існуе міфаў свабодных бакоў. З аднаго боку, Лукашенко сам і лукашысты кажуць, што вось ледзь не там рускія на чемаданах сядзелі. З іншага боку, некаторыя дараджэнцы, як мне падаецца, занадта аптымістычна ацэньваюць той пачатак 90-х, маўляў, усе гаварылі па-беларуску, там школьнікі там на 80% гэта аб'ектыўны факт, там в 94-м годзе першы клас ішлі на беларускай мове. Але вось як вы зараз ацэньваеце, наколькі паспяхова гэта шло, наколькі народ гэта падтрымліваў, наколькі гэта ўсё упіралася в нейкія савецкія старыя традыцыі? Я думаю, что самая великая проблема была тая, что у белорусов были комплексы белорусской мовы, это вясковость, непаўнаварнасць. Вот у город приехали, нормальную мову выучили, нас тут примушают зноў до вёскі. И по-другое еще была великая проблема, что большасць людей, я кажу про гародню, про город конкретный, не были перекананы, что это трэба, калі голодно живем, мало зарабляем, там, и этот узровень добробыту низкий. А нам тут кажут, что давайте сядайте... А вы з своей беларускай мовай лезете? А вы тут, да, в нашей мове. Неправда абсолютно, что это БНФ там примусил, Пазняк кричал з Менску, там полохал. Есть улада, якая разумее значение мовы, як фундамента демократии, незалежности, будзе вот такая вот перебудова мовная. Калі нема этого разумения, яны будут оттягивать выконание закона, які говорил, что мусит это быть. И мы в Гародні имели великий поспех. Я хочу про это сказать, вельми важно. Мы 76% школаў, першыя і другія класы за 2 гады перевели на беларускую мову, але нават не гэта самае паспяховае. Самае дзіўнае, што у нас ва універсітэце, у якім я працягваў выкладаць сваю фізіку, у нас на беларускую мову добровольно, без приказа міністэрства, перайшлі на беларускую мову, до 3-го курса выкладалі докладные науки, а не только гуманитарные. И физику, и химию, и математику, и так далее. Выкладчики. Выкладчики. Они сами пошли на это. Ректор показал приклад, почал один из первых читать оптику и спектроскопию, Сергей Москевич. Чему так здарилось? Раптом вот по-русски, этого так вышло. Атмосфера. Атмосфера, потому что Шушкевич по телевизору по-белорусски, телебачення по-белорусски, столькі кніжак цікавых по-беларуску про гісторыю і так далей. Суседзі, там, літоўцы, палякі, все па сваіх мовах, а чаму мы не? І я адно яшчэ скажу, што калі у школах мы пераконвалі бацькоў, нам было вельмі важна, каб яны згадзіліся даць дзетак у беларускія класы, то я хадзіў на кожны сход з бацькамі. 35 школ, і на кожны сход з бацькамі, там па много уже класаў яшчэ. І я пераконваў, ведаеце як, я прыходзіў і казаў не па-беларуску, каб не рабіць бар'ер штучны на пачатку. Я пачынаў па-руску, як яны прызвычаіліся. Потым трасянкі трохі, пытанне па-беларуску, я па-беларуску. І я ім казаў, глядзіце, будзе незалежная дзяржава, но будзе жалезна пазіцыі, мова вельмі важная, она адыграе великую ролю для станаўлення дзяржавы. Аддайце дзяцей, па-руску яны будуць, тэлебачанне, вуліца, аддайце, гэта перспектыва для дзяцей. А тут яшчэ універсітэт пачынае вучыць па-беларуску. А бацькі, апошняе скажу, бацькі ж былі з вёсак у аснове на той час. Яны вучыліся ў той час у школах беларускіх, якія у сельскай мясцовасці былі. І гэта вырашала лёс. У нас не было пратэстаў, у нас нармальна, і настаўнікі вельмі хутка перебудаваліся. Это праца. Скажыце, а ці былі, вот менавіта спецыфіка вашай гарадзенскай вобласці, пэўныя, я памятаю, што былі, а мне цікава ваш погляд, пэўныя, можа быць, супярэчнасці паміж беларускім рухам, беларусізацыяй і польскім рухам. Бо часам штосьці было абсалютна агульнае, стратэгічна, але часам узнікалі пытанні, калі беларусы падымалі пытанне пра колькасць палякаў, што на самой справе это былыя беларусы просто апалячаныя, а палякі абураліся, што іх там называюць беларусамі і хацелі адкрываць польскія школы. Як гэта все вырашалася в 90-е? Дарэчы, таксама буду разбураць гэты
міф, які і сёння гуляе, што вот прыйдзе Польша, забярэ заходнюю Беларусь, ну колькі гэта можна. Паслухайце, ну ёсць розныя палякі. Першыя кіраўнікі Саюза палякаў гавораць па-беларуску лепш за многіх літаратараў беларускіх. Яны цудоўна гавораць. І эта ўзаемная падтрымка адыграла велізарную ролю. Вот это такая была атмасфера. І апошняя мяне выклікалі ў Верховны Савет, якім была дэмакратычная фракцыя, і вельмі цудоўныя людзі, ну не буду казаць іх прозвішча, яны шчыра пачалі мне казаць у Верховным Савеце, што ведаеце, Александр, ну вы там такую справу по беларусізацыі робіце, але не спешаеце з палякам дапамагаць. Мы школу тады хацелі польскую. У нас былі габрэйскія нядзельныя школы, літоўскія. А польскую не трэба, бо за палякамі стаіць моцная дзяржава. І яны, як вам паланізуюць гародню, мы ніколі яе не адродзім. А я кажу, не, вы не ведаеце гарадзенскай традыцыі. Мы ганарымся, што ў нас шмат культурная, шмат канфесійная, шмат нацыянальная гародня, і гэтым наша моц. І мы цэнім адзін другого. І таму вот я ганаруся тым, што мы тады так змаглі пабудаваць. Ведаеце, такі ёсць, ну, не вельмі, можа быць, прыемны, але, мне здаецца, даволі неабходны аргумент, калі вось вы і любыя іншыя людзі кажаце пра поспехі беларусізацыі пачатку 90-х, пра то, што это знаходзіла водгук народзе, людзі на гэта ішлі, але рэферэндум 95-го, калі все мы прызнаны, што все-таки не было, відаць, вялікіх, значных тады яшчэ фальсіфікацый, дзе народ прагаласаваў за дзве дзяржаўныя мовы, беларускую і расійскую. Чым вы гэта патлумачыце? Я скажу так, народ не тое, што падтрымаў вяртанне беларускай мовы хутка. Яны пагадзіліся, што гэты працэс нібы патрэбен, бо была яшчэ праца і медыа, у газет гарадзенскіх незалежных і было некалькі. І таму яны пагадзіліся, бо паверылі ў тое, што Беларусь будзе незалежнай. Паверылі, што мова беларуская будзе асноўнай у гэтай краіне. І чаму так з рэферэндумам здарылася, я гэтаму не здзіўляюся. Ён, сапраўды, не фальсіфікаваўся ў асноўным. Людзі лічылі, што хай будуць две. Ну, вот такая вот. Ну, што ж тую знішчаць, і тая хорошая, і гэта хорошая. Вот будзем так вот жыць, як раней жылі. І таму яны лічылі, што хай все ж таки руская застаецца, а то яе прыціснуць, і пачнуцца вот тут такія вот сутыкненні, барацьба. І гэта хутчэй спрацавала, што беларус не вельмі любіць новага. Памятаеце, там, навізны не чыніць. Старыны не рушыць. Тое самае, і гэта проста беларускім характары такое есть. Яшчэ не было такое глубіннага разумення, чаму мова павінна ў час, калі такія эканамічныя праблемы, адыгрываць такую вялікую ролю. Не справіліся мы з падрыхтоўкай грамадства, а можа, это было немагчыма так хутка. Фактычна ніхто не, нават і людзі, якія, магчыма, галасавалі за дзве мовы, не маглі себе уявіць, што гэта стане падставай для Лукашэнкі, как бы здрадзіць, прадаць беларускую мову ў абмен з Расіяй на танныя энерганосбіты і прыціскаць яе далей, выкарыстоўваючы вынікі рэферэндуму. Але я са свайго досведу скажу, ад гарадзянскага мой хорошы досвед, што дзетачкі, якія хадзілі ў беларускія школы або хадзілі ў польскую школу, гэтыя дзеці потым не хацелі ў Савецкі Саюз. Яны не хацелі ў казарму. Дзеці хацелі свабоды. Это дзіўная рэч, што мова можа адыгрываць такую ролю. Некаторыя кажуць, фантастыка, не фантастыка. Вот праз мову ідзе вот эта вот сапраўдная ідэнтычнасць. Іншай проста не бывае. Бо в нашай сітуацыі мова не проста мова зносін, а нешта большае. Значна большее. І это аснова ідэнтычнасці. А як без ідэнтычнасці ты будзеш адстойваць незалежнасць твоей дзяржавы, што сёння так важна? Ну і вернемся тады, ці падыдзем да саміх выбараў 94-го года. Нагадаю, што вы іх сустракалі все яшчэ ў рангу намесніка мэра на той момант гарадзенскага. І вось яны выбары. Як вот цікава проста нашым людзям будзе даведацца на той момант, што было дазволена, ну, скажем так, чыноўніку высокага ранга, ці вы выказвалі сваю пазіцыю па кандыдатах, ці гэта было, ну, скажем, некамфортна, не паложана для чыноўніка? Я раскажу, но не публічныя выступы. Я публічна, по-моему, не выказывался, что я за гэта, да того, да. І так все ведалі, за каго я, што я за дэмакратаў, а не за старую гвардыю. І да Лукашэнкі я ставіўся негатыўна. Чаму? Я бачыў, што гэта папулізм. Вот, ну, было ўжо такое пачуццё разумення. Але я не пра гэта. Ведаеце, тыя выбары маглі скончыцца трохі інакш. Это можа здзіўляць, але я скажу, што калі прыязджалі кандыдаты
у прэзідэнты і выступалі ў гародні, можна было сачыць за колькасцю людзей, якія прыходзілі на сходы. Вот можа паказацца, што папуліст Лукашенко, вельмі папулярны на той момант, збіраў больш, чым іншыя. Не, на першым месцы быў Шушкевіч. Поўныя залы, да бітка, вялікія залы. Лукашенко выступал каля палаца культуры тэкстыльшчыкаў на вуліцы, і там не было больш людзей, там было менш. І іншыя збіралі менш людзей. Пазняк збіраў менш, чым Шушкевіч на Гарадзеншчыне? Вот гэта пытанне такое. Ведаеце, што калі Пазняк прыехал і выступала, я ўвесь час з БНФ-ам не быў сябрам, але мы па поглядах ідэнтычныя людзі. І БНФ рабіў гэты сход. І на гэтым сходзе пасля яго мы з уплывовымі гарадзенцамі падышлі да Пазняка і сказалі, што варта зняцца на карысць Шушкевіча, бо мы адчуваем, што нават на Гарадзеншчыне вы цудоўны чалавек, вы змагар за адраджэнне і так далей, вам не ўдасца выйграць, а Шушкевіч мае большыя шансы. І я і сёння ўпэўнены, што ён меў большыя шансы. Я не ведаю, як было на ўсходзе, але Пазняк на ўсходзе, напэўна, бы меў менш. І ведаеце, грамадства не было падрыхтаванае хаця б у псіхалагічным стане, такім не было яшчэ, каб згадзіцца на радыкальнага чалавека. Вот это Шушкевіча словы такія, якія многім не спадабаліся. Згода, давайте дамовімся і так далей. Гэта было ў беларускім характары. Але факты кажуць пра тое, што якраз найбольш Пазняк набраў в Гарадзенскай обласці, у тых, ну, скажем, віленскіх, каля Вільні раёнах, там, вот, умоўно, скажем, Смаргоншчына і так далей, Ашмяншчына, там ён з усіх раёнаў Беларусі менавіта там набраў найбольш. Так, але выйграць он не мог. Ну, просто радыкалізм, я не кажу, што Пазняк радыкальны, але так людзі ўспрымалі яго. Радыкалізм, ну, ніколі ў беларусаў не будзе папулярным. Яны хацелі такого Шушкевіча, мягкага, інтэлігентнага, які знойдзе там паразуменне і са старой уладай, і з новай уладай, будзе рабіць такія не вельмі жорсткія, балючыя рэформы паступова. Все ж таки там, вот ён прафесор, там, сын пісьменнікаў, і все гэта спрыяла таму, што эта лагоднасць беларусаў, яна адлюстроўвалася на Шушкевічу. І пра гэта зараз як-то не кажуць, а я проста ведаў. І яшчэ адна рэч. Вот у гарвыканкаме номенклатура, а яна ўплывае на выбары нават без фальсіфікацый, асабліва ў рэгіёнах, там она заўсёды ўплывае. І у нас у гарвыканкаме меншасць хацела, каб Кебіч застаўся. І ведаеце чаму? Таму што Кебіч, ну, нібы гэта захаванне сістэмы, але у ўладзе многа было і разумных людзей, немало, і яны разумелі, што без пераменаў, без рэформаў нельга. Кебіч ніякіх рэформаў не зробіць, он іх страшна баяўся, он хацеў ужо рубль расійскі ўводзіць. І таму на Кебіча не ставіла ўлада. І яна так была адносна нейтральнай, но фальсіфікацыі мы не рабілі, бо я быў у гэтых выбарах, у арганізацыях гэтых выбараў. І яшчэ раз скажу, гэты выбары былі справядлівыя. Большасць людзей прагаласавала за перамены Лукашэнкі. Ён напісаў, што будзе як у Савецкім Саюзе, але зробім пэўныя рэформы і будзе багацей. Ну, вось цікава ваше стаўленне да Лукашэнкі в той год выбараў, бо ведаю, што, ну, как бы людзі по-рознаму зараз выказваюцца, але стаўленне было адны дастаткова, ну, скажем, мягка іранічна, ці нават так несур'ёзна да яго ставіліся. Нават в момант яго перамогі іншых уже тады лічылі і заяўлялі, што гэта самая страшная пагроза для беларускай дэмакратыі і незалежнасці. Вот бліжэй да якога і пазіцыі вы тады на яго глядзелі? Я просто разумеў, што папулізм, ён дзейнічае каротка, хаця вот 30 гадоў. Но сёння уже... Ён уже ператварыўся дыктатуру, уже не просто папулізм, это конечно. Правда, але папулізм сёння лукашэнкаўскі уже ні на каго не дзейнічае, мы ж это разумеем. Это ў той час працавала і не толькі жанчынкі, але і мужчыны плакалі на сходах з Лукашэнкам. Вот мессія прыйшоў і так прыгожа гаворыць, і так пераканана, верыць, і мы яму верым. Это ўсё было. Но такі быў час, дасведчання не было, культуры палітычнай не было, і тут раптам розныя погляды, розныя людзі. Таму ён выйграў выбары, я в этом упэўнены абсалютна. Ён сапраўды іх выйграў, няма сумневаў, это раз. Па-другое, я не лічу, што ён быў стаўленнікам Масквы. Масква ставіла і на Лукашэнку, і на Кебіча, она так часта працуе. У розныя кошыкі, розныя яйкі і так далей. Хто б не выйграў, Масква была задаволена, таму што запрашала і Лукашэнку. Кебіч ужо хацеў інтэгравацца эканамічна цалкам, зліцца.
Таму Масква працуе на кожных выбарах у Беларусі і будзе працаваць, і будзе адстойваць свае інтарэсы. Але так, што вот это привезлі і паставілі, не. Тут просто супадзенне таго, час, які трывожны, час бедны, прыходзіць чалавек, які шчыра-прышчыра абяцае. Ну і... Але вы верыце, што калі была бы еднасць, ну, можа быць, альбо пад іменем Шушкевіч, альбо, можа быць, Карпенкі, ну, в некім варыянце, што магло все скласціся па-іншаму? Магло бы, але ведаеце, для мяне дэмакратыя гэта не дэмакратычны кіраўнік, які прыйшоў і робіць нам дэмакратыю. А мы ўсе вось ляскаем і кажам, што ура. Не, дэмакратыя это тое, што творыцца ў галовах людзей. Ну, шчыра скажу, Беларусь была самая дэнацыяналізаваная рэспубліка ў Савецкім Саюзе. Так наш лёс склаўся. Ні адна нацыя не аддае сваю мову, культуру, гісторыю, ну, нас прысавалі, бо з нас легчэй ўсё, нібыта можна было рускіх парабіць. Такая была гісторыя наша. І у такія пераломныя перыяды заўсёды выйграюць тыя народы, якія адчуваюць сябе сям'ёй. Маюць самасвядомасць гістарычную, культурніцкую і адчуваюць, што яны адзін народ. У беларусаў такога не было. Мы былі занадта савецкія людзі і выбралі савецкага чалавека. Ён был вельмі савецкі, ён і зараз савецкі. Ну, зараз ведаем, што яшчэ і сталініст шчыры такі вось. Таму, ну, так это было, але я думаю, што не дазрэла Беларусь пасля савецкая пры ўсіх тэхналагічных поспехах, прамысловасці, сельскай гаспадаркі. Але не гэта галоўнае. Не дазрэла да таго, каб выбраць чалавека, які за абсалютную незалежнасць, ну, сапраўдную незалежнасць, як было ў балтыйскіх краінах і ў Польшчы. Но ўсё ж такі яны не гублялі сваёй ідэнтычнасці. Мы згубілі, і гэта нас пагубіла, што мы абралі чалавека без свядомасці, чалавека проста абяцанкі-цацанкі, а камусьці радасць. І вось да 96-го выбары адбыліся в 94-м, в два туру, чэрвень-ліпень. Вы яшчэ 2 гады да 96-го працуеце на гэтай жа пасадзе намеснікам мэра Гародні. Як змянілася ваша праца з прыходам Лукашэнкі? Як вы в новых умовах працавалі? Ці даводзілася ўжо пачынаць ісці на нейкія кампрамісы? Ці вот до 96-го года гэтага вы не адчувалі? Па-першае, не было так адразу дыктатуры. Конечно, она усталёўвалася, мы знаем гэты этап, это лёгка знайсці, калі і як. Мяне ніхто не здымаў з працы, хаця я яўны такі дэманстратыўны дэмакрат. Ніхто не здымаў, я па-ранейшаму рабіў тое, што рабіў, і адраджэнне горада, і культурніцкае, і гістарычнае, і моўнае, і ўсё это. І гэта пачала знікаць менавіта бліжэй да 96-го года, як выкананне вот этих рэферэндумаў па сімволіцы, па мове, и так далее. И я зашел з выканкама добровольно, без скандалов, просто написал заяву и зашел, потому что я разумел, что тое, что мне дорого, тое, что мы досягнули, будзе ламацца, и я не хочу при гэтым быть и не иметь магчымасці сопротивляться. Но вось референдум 95-го, ён был и про мову, и про символику, але я чуў, что вы, ну, скажем, не згарнули в адрозненне ад рашэння вышэйшых уладаў, выклікана рэферэндумам, ні беларусізацыю, ні нават в пэўным сэнсе і беларускія нацыянальныя сімвалы яшчэ працягвалі ў Гародні в многіх месцах заставацца. Беларуская мова яшчэ доўга жыла ў навучальных установах Гродна. І ў школах, і ў садках, і ў універсітэце, но яна паступова пачала знікаць. Прыходзілі пасланцы з аблвыканкама, як правіла, яны хутка пераарыентаваліся на новую ўладу. Яны казалі, ну, знаеце, вот, глядзіце, ва універсітэтах, ну, у Гродні трохі ёсць беларуская мова, ва ўсіх іншых мала гэтага. Ваше дзіцё скончыць школу, у Мінск не зможа паехаць вучыцца, бо яно па-беларуску, а там па-руску. І пачыналася такое. Бо яны ўгаворвалі бацькоў змяніць беларускую на рускую мову. Это не то, что там само адбывалася, начальство гэта прымушала. Это былі дэмакратычныя сходы бацькоў, як я праводзіў за беларускую мову, то зараз прыходзілі ўжо з аблвыканкама і казалі, што, ведаеце, падумайце пра будучыню дзяцей. Я таксама казаў пра будучыню дзяцей. То есть это розныя падыходы. І яны, конечно, разбуралі ўсё гэта. А у бацькоў не было такой вот упэўненасці. Тым больш яны бачылі, куды ідзе новая ўлада, што для яе это не будзе. Вецер. Не было такіх каранёў і пачуцця неабходнасці змагання. Ну, таму паступова гэта знікала, але, напрыклад, у школах я сам асабіста даў каманду ў гродненскіх школах, каб пакінуць бела-чырвона-белы сцяг, а вымушаны былі павесіць ужо новы дзяржаўны, але я казаў, вы напішыце гэты дзяржаўны, а гэты нацыянальны.
и национальность тогда не был заборонен, никто ж не кричал, что он фашистовский, он и не фашистовский. И тому вот так оно суіснавала. Ну, а потым усё больш гэта прэсавая машына ўсё больш дзейнічала, і гэта знікала і знікала. І вы фактычна уже сказалі, што ў 96-м пасля таго ўжо другога рэферэндума, які дэ-факта змяніў Канстытуцыю, дэ-факта быў дзяржаўным пераваротам, калі была вся ўлада ўжо перададзена прэзідэнту, знішчаны парламент. Вы сышлі ў нікуды ці як вы сышлі? Я выкладаў ва універсітэце, калі быў у выканкаме, стал больш гадзінаў мець, але мне ўжо цягнула да грамадскай дзейнасці. І я стварыў з калегамі, вельмі вядомымі грамадскімі дзеячамі ў Гародні такі цэнтр падтрымкі грамадскіх ініцыятываў, абласное аб'яднанне ратуша, я стал і кіраўніком. Вось, і гэта быў цэнтр, які падтрымліваў усё, што дэмакратычнае, усё, што грамадскае. І мы тады, ўжо пры Лукашэнку, аб'ездзілі кожнай па сваёй обласці, а ў мяне былі калегі ў іншых гарадах. І мы вот такой сістэмай працавалі, наведавалі гарадочкі, наведавалі нават вёскі, шукалі ненармальных людзей, якім неабыякавыя, якія разумеюць значэнне нацыянальнага, культурніцкага, сучаснага. І мы стварылі такую сістэму падтрымкі грамадзянскай супольнасці ў 72 гарадах. Это абласныя 6 гарадоў і яшчэ ў раённых цэнтрах. Это былі цэнтры з інтэрнэтам, які тады рэдкасцю быў. Вось у нас тоталітарныя антэны стаялі ў гэтай асацыі, якія былі куплены і аплочаны Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый. І мы развівалі вот такую грамадзянскую супольнасць і плелі вот гэтыя сеці супрацы. Эколагі з эколагамі, гісторыкі з гісторыкамі, потым нацыянальныя аб'яднанні. І гэта сеть вельмі доўга працавала. Она спрацавала на выбарах і Домаша, і на маіх выбарах. Калі ўжо пра выбары, то сапраўды адно з галоўных пытанняў, якія мне хочацца з вами закрануць, ці было ўжо пасля 96-го года хоць раз нейкі рэальны шанец перамагчы Лукашэнку? Вы прымалі ўдзел у двух выбарах. Спачатку, можа быць, у 2001 годзе, калі вы былі кіраўніком кампаніі кандыдата Семёна Домаша, потым уже в 2006-м, пра гэта пазней, вы сталі сам адзіным кандыдатам ад дэмакратычных сілаў. Вот апісваючы ўсё гэта нашу гісторыю да 2020 году, ясна, што з аднаго боку дыктатура, якая апіраецца на сілавікоў, але па-вашаму, ці быў калі-небудзь рэальны шанец? Я ўжо казаў, што быў шанец і в тых першых выборах 94-го года, а зараз скажу, что, на мой погляд, самые великие шансы реальные быть президентом замест Лукашенко имел Семен Домаш. Патлумачу чаму. Семен Домаш – это номенклатурщик, але не ідэалагічны, а тэхнарь. І ён быў мэрам у Лідзе, ён быў мэрам у Гродна, потым ён стал абраным старшынём аблвыканкама. Вось чалавек, які спрыял адраджэнню і эканоміцы. У нас у Гродні бізнесоўцы больш за 40% давалі ўжо ў бюджэт, калі ён надыходзіў у аблвыканкам. Это былі такія мясцовыя рэформы. Чаму ён такі важны? Вы глядзіце, у большасці краінаў постсавецкіх першыя прэзідэнты это былі былыя камуністы. І гэта не проста так, вот мы вам дадзім магчымасць, пакіруеце яшчэ, просто гэта дазваляла аб'яднаць новую плынь дэмакратычную з той номенклатурай нармальнай, якая хацела рэформаў. І тады атрымлівалася, што не канкурэнцыя, а ўсе разам за нашу агульную краіну, за наш дом. І таму у Прыбалтаў першыя прэзідэнты былі вот такія пракамуністычныя. У Польшчы быў Валенса, але першым пасля яго прэзідэнтам быў Кваснеўскі, і таксама з левых, з камуністаў, можна сказаць, і быў прэзідэнтам, які прывёл у Еўропу і ў НАТО. Таму вот так было. І мы таксама лічылі, што важна мець кандыдатаў, якія маюць дачыненне да номенклатуры. Номенклатура, уже паўтараюся, мае вялікае значэнне для выбараў, асабліва ў такой краіне, як Беларусь на таго часу. І Домаш меў такія шансы. І тут трэба нагадаць нашым гледачам, якія не абавязаны ўсё гэта памятаць, што ў 2001 годзе было зарэгістравана некалькі, скажем, дэмакратычных альбо апазіцыйных кандыдатаў, і яны паміж сабой вымушаны былі дамаўляцца і выбраць адзінага кандыдата, якім выбралі Уладзіміра Ганчарыка. А ваш кандыдат Семён Домаш быў, скажем, адціснуты з гэтай ролі. Я так разумею, вы лічыце это памылкай? Я лічу, што ён не памылкай. Меў больш шансаў?
чым Ганчарик? Я лічу гэта не памылкай. Я лічу, што это было несправядліва абсалютна, таму што дамовіліся будзе 5 крытэраў, не буду распавядаць якія, і па 4 крытэрах Домаш быў яўна лепшы. Калі яны селі, кандыдаты, якія збіралі подпісы, паміж сабой дамовіцца, а хто ж будзе сярод нас першы. Домаш быў лепшы адназначна, і зноў жа номенклатура яго вельмі падтрымлівала па ўсёй Беларусі, бо ведалі, што ён знае правілы, па якіх дзейнічае вот эта номенклатура. Але Ганчарик был стычня профсоюзов. Абсалютна, але ў Ганчарика не было падтрымкі дэмакратычных сілаў, а ў Домаша было і грамадзянская супольнасць, і палітычнай партыі па ўсёй краіне. Ён сюды ездзіў, яго шчыра падтрымала вельмі шырокае кола дэмакратаў. Быў такі саюз здаровай номенклатуры, якая падтрымлівала Домаша, і тут. Но Домаша, на жаль, не абралі тады, несправядліва абсалютна, таму што ён быў мацнейшым кандыдатам. А ці вы подтвердите, скажем, такую версию, что фактично Ганчарика обрали тому, что за его выступали, ну, скажем, заходние дипломаты альбо дарацы, якія паводле сваіх палітычных тэхнолагаў вырашылі, што менавіта Ганчарик, старшыня афіцыйных прафсаюзаў, мае больш шансаў. Ёсць такая думка, она мае пад сабой падставу. Справа ў тым, што для многіх заходнікаў, якія хацелі дэмакратыі ў Беларусі, Ганчарик быў тым добры, што за ім стаіць нібыта 4 мільёна сябраў прафсаюза. Но яны, відаць, думалі, што у нас амерыканскія прафсаюзы, у нас прафсаюзы падчыняюцца мясцовай уладзе, а не так. І Ганчарик добры чалавек, і добра працаваў у кампаніі, но проста ён быў слабейшы ў сэнсе здабыцця галасоў. Домаш, калі б застаўся, я не ведаю, ці ён бы выйграў выбары, але тое, што пасля гэтых выбараў 2001 года ён бы стаў такім сур'ёзным лідарам, прызнаным шырокім колам дэмакратаў у Беларусі, дэмакратычнай супольнасці, гэта было б адназначна. Окей, сістэма фальсіфікацыяў была ўжо налажана з рэферэндуму 96 году, калі ўжо прыйшла Лідія Ярмошына, і все гэта было ўжо на мазі у Лукашэнкі. У 2001, напрыклад, Домашу пішуць тыя ж самыя невялікія працэнты, якія напісалі Ганчарику. Што бы змянілось, што бы ён зрабіў? Дэмакраты тады выйшлі бы на вуліцы? Не, тады я думаю, што так лёгка бы не адбыўся бы выхад. Магчыма, быў бы выхад такі, як быў у 2006. Ну, это таксама немалы пратэст вулічны, даволі шырокі, як на той час пры пагрозах, што это будзе тэрарызм і расстрэл магчыма. Вось, Домаш бы не абавязкова, калі б не выйграў, не абавязкова бы ён быў бы ідэальным лідарам, але тое, што ён быў бы адзіным лідарам, это 100%. Я просто знаю Домаша. Ён чалавек немнагаслоўны, ён чалавек, які гаворыць павольна і простымі словамі, але яму верылі. Вот глядзелі ў вочы і казалі, кажа праўду. Вот такая моц у яго была. Ён сапраўды лідар быў вельмі сур'ёзны. Ну а далей па-рознаму складаліся лёсы. Дарэчы, калі мы кажам пра Домаша, то трагедыя з ім здарылася ўжо ў час выбараў. Калі ён выступаў на тэлебачанні, то кіраўнік тэлебачання, не афіцыантка, а кіраўнік тэлебачання прынёс яму такую сінюю шклянку нёманскага шкла на стол з вадою. Ён выпіў, а вечарам быў суперабшырны інфаркт. Мы не сталі яго лічыць у Беларусі. Мы павезлі яго ў Кракаў. У Кракаве яму зрабілі доўгую аперацыю на сэрца. І хірург сказаў, што, ведаеце, гэта не натуральны інфаркт. Таму што ў яго ціск супер 120/80, ён спартовага складу, ён сапраўды спортам займаўся. І я ўжо пазней для сябе зрабіў такую выснову, што хутчэй за ўсё это было тое, што мы зараз добра знаем, навічок. Таму што Домаш вырастаў тады на сапраўднага лідара дэмакратычнай супольнасці, якога падтрымлівалі і ў номенклатуры. Это не маглі не ведаць службы маскоўскія і беларускія, і маглі такое зрабіць. Таму што сёння ўжо гэта нікога не здзіўляе. Што тычыцца вот гэтых спробаў забіваць апанентаў, мы ведаем, што такіх прыкладаў многа, і для мяне, калі я сам себе задаю пытанне, чаму не стала Макея, то я не канспіралогію не буду ударацца, што вось тут хтосьці там якія-то усевышнія сусветныя сілы, але просто скажу, што Макей таксама быў вялікай пагрозай для інтэграцыі з Масквой. Ён был чалавекам, можа, не до конца праеўрапейскім. Ён был чалавекам, які выступаў цвёрда за незалежнасць. Пра беларускім, як мінімум. Пра беларускім адназначна. Это было шчыра, это не была гульня з дэмакратамі. І акрамя таго, ну, глядзіце, у той час Александр Лукашенко ездзіў у Маскву выконваць абавязкі міністра замежных справаў.
а сам Макей працаваў на заходнім напрамку. І пры ўсіх недахопах Макея, пры ўсім тым, што ён не стаў на бок рэвалюцыі, можна яму закідваць гэта. Але ўсё ж такі ён успрымаўся на захадзе як чалавек, які ведае, на якой мове размаўляе цывілізаваны свет, і з ім гаварылі, з ім сустракаліся, і ён мог быць вот гэтым чалавекам, які працягваў бы вектар так важны для Беларусі. Зараз пасля Макея гэтага вектара больш няма і ўжо не з'явіцца пры гэтай уладзе. Ну, в 2006 вы сталі адзіным кандыдатам ад дэмакратычных сілаў, і зараз паглядзім ваш выступ падчас як кандидат в президенты на белорусском телебачении. Я считал и считаю, что Александр Лукашенко не имеет права принимать в этих выборах участие. Это нарушение Конституции. Я второй раз обращаюсь к вам, Александр Григорьевич. Предлагаю встретиться в честных теледебатах, в прямом эфире. Почему вы боитесь открытого разговора на глазах у всего народа? Если вы не примете мое предложение о теледебатах в прямом эфире накануне голосования, значит, вы трус. Ну, вось такі даволі рэзкі выступ. Я скажу нашим гледачам, што весь гэты выступ был часткова на беларускай, часткова на расійскай мове. І як, па-вашаму, вот вынікі вашай кампаніі, вынікі гэтага выступу, калі, дарэчы, вас рэгістравалі в якасці кандыдата ў прэзідэнты, вы все кандыдаты былі в адным пакоі, Лукашенко вам паціснуў руку? Не паціснуў ні мне, ні Казуліну, другому дэмакратычнаму кандыдату. Вельмі цяжка переживаў, штосьці паперачкі перакладаў, но таму што і я, і асабліва Казулін гаварылі непрыемныя для яго рэчы, непрызвычайныя. Вось, так што такая была сустрэча, і больш у мне не было з ім магчымасці ўбачыцца блізка. В 2006 годзе вы былі адзіным кандыдатам, і я памятаю, на той момант вы публічна і, можа, не публічна скардзіліся, што паколькі вас абралі все дэмакратычныя, все апазіцыйныя сілы, скажем так, дзе былі і дэмакраты, і нацыяналісты, умоўна скажем, і лібералы, і камуністы, то вот ваша программа, она была таким винегретом. И вы сказали, я хочу говорить про европейский выбор, а коммунисты, калякинцы, мне кажут, что нельзя этого робить. Я хочу сказать про глубокие реформы, а социал-демократы мне кажут, что нельзя. Як эта дилемма вырашалась? Ці не стала вынику вот гэты винегрет, может быть, и причиной некой невыразности вашей программы на той момент? Я думаю, что 2006 год это был такі унікальны выпадак, калі дэмакраты аб'ядналіся, тому што увогуле ва ўсім свеце дэмакраты кепска аб'ядноўваюцца. Это дыктатары ўмеюць класна рабіць. Ось, там дэмакраты ўсе аб'ядналіся, у нас фактычна аб'ядналіся ўсе, акрамя адной сацыял-дэмакратычнай партыі і грамадскіх арганізацый па ўсёй краіне. Мноства удзельнічалі ў гэтым аб'яднанні, у гэтай кааліцыі, і партыі астатнія ўсе. Таму аб'яднанне было вельмі шырока. А яшчэ легітымнасць мне дадавала тое, што я был абраны на кангрэсе, дзе былі дэлегаты, абраныя на месцах, у раёнах, у гарадах і так далей. Іх дэмакратычна выбіралі тайным галасаваннем, ну, таму это дадавала легітымнасць. Я думаю, што у мяне былі меншыя шансы, хаця мы все равно верылі, што мы таксама можам перамагчы, не варта ісці, калі не. Таму што у Лукашэнкі пачаўся вялікі пад'ём эканомікі. Это был пик экономики Лукашенко. Все нулевые годы был просто дикий рост. А он был по простой причине. Москва для того, как подтримать своего сябру, просто давала великие гроши. Танные нафта и газ, мы знаем, там кредиты и так далее. И это дало такой рывок у экономицы, что приходят демократы, рассказывая, что мы европейский народ, мы будем идти в Европу. Там живут добро и пристойно, там есть суд справедливый, там закон дзейнічае. А тут уже есть зарплата, а завтра будзе яшчэ лепшая зарплата. І гэта моцна спрацавала пасля цяжкіх гадоў, якія былі пасля перабудовы, пасля распада Савецкага Саюза. То бок вы, ясно, што выбары былі сфальсіфікаваны, як заўсёды, але можна прызнаць, што вот в той 2006 год нават пры вольных выбарах Лукашенко, напэўна, меў бы перавагу над дэмакратычным кандыдатам. Па ацэнках экзіт-пулаў, якія яшчэ магчыма было рабіць, і нашых, і замежных, по оценках социологов у меня был рейтинг 22-25%, вот, плюс Казулин там 6-7%, то значит, мы, так, демократы имели 30% прикладно. Я думаю, так, мы не могли тогда выиграть с причины ведомой, про якую сказал, але ведаете, что не только выигрыши политичные лічатся.
Это был выигрыш таки моральный, потому что вышло на площадь больше за 30 тысяч человек у Минску, а мы закликали, что выборов нема. Я до вас приезжаю сустракаться с вами только тому, что треба выйти и сказать, что мы есть, и мы хотим іншей Беларуси. И вот на улицу вышло столько людей, по дорогах у Минск затрымливали машины, где ехали демократы, и минчан арестовывали, але вышли, а по телебачению силовики все полохали. Будем разглядать вас как террористов, а у нас за это расстрел, а люди вышли. И мы лечили, что это такая моральная перемога, и она часто бывает не меньше значная, чем политичная. По-перше, мы объединались, мы показали, что можно объединяться усім деле краины, а по-другое, все ж таки мы выступали под национальными стягами, за незалежность, мы под европейскими стягами. И мы объединяли просто прабеларускія, праеўрапейскія сілы. І, можа быць, па-трэцяе, што менавіта вось гэты ваш праеўрапейскі менавіта рыторыка, яна, ну, як сведчаць некаторыя аналітыкі, прымусіла ўлады пасля 6-го году і палітыку змяніць трошкі ў бок Еўропы. Вы назіраеце такую тэндэнцыю на той момант? Я не ведаю, я не меў контактаў там з адміністрацыяй прэзідэнта, ці я на іх паўплываў, ці мы на іх паўплывалі, не ведаю. Але тое, што яны заўсёды спрабавалі гуляць і з тымі, палохаць Маскву, што яны пойдуць на захад, а захаду казалі, што нас заўтра паглынуць і не будзе незалежнай Беларусі. Гэта гульня доўжылася даволі доўга. Ведаеце, там еще ва ўладзе канешне, былі розныя людзі. Это зараз такая санітарная чыстка адбылася, а тады былі розныя людзі. І калі мы кажам, што першыя кіраўнікі дзяржаваў незалежных, балты і палякі, там былі камуністы былыя, то нам таксама адно з мэтаў нашых дэмакратаў было тое, каб зрабіць падзел у номенклатуры. Вот ёсць такія, што за незалежнасць. Можа, не за дэмакратыю. Раскол, скажем так. Так, раскол. І гэты раскол, сапраўды, па ўсіх краінах, калі вот такія трансфармацыі адбываюцца, вельмі важны. Зараз там уже няма каму раскол рабіць, бо там цэмент поўны, і гэты механізм не спрацуе. І ў 2010 годзе на чарговых прэзідэнцкіх выбарах вы нечакана для многіх не вырашылі не ісці ў кандыдаты, хаця, можа быць, на той момант все яшчэ ваш рэйтынг был адным з самых вялікіх. Зараз з рэтраспекцыі вы тое рашэнне лічыце правільным? Ведаеце, я доўга вагаўся, я анансаваў за паўгады, што іду на выбары і лічыў, што гэта трэба, але потым канчаткова вырашыў не ісці па той прычыне, што пасля 2006 года, дзе практычна ўсе аб'ядналіся, тут ніхто ні з кім. І вот гэта пайсці вось так у растапырку, якраз 10 кандыдатаў, там ці 11 дэмакратычных, якія зусім не хацелі аб'ядноўвацца. Такім лозунгам галоўным было «Мы пойдзем до конца». Значыцца, я калі стаяў на плошчы з прыхільнікамі, з тымі, што за мяне галасавалі, з партнёрамі па кааліцыі, я быў катэгарычна супраць, как пайсці гуляць па гораду. Снайперы былі на палацы рэспублікі. Мы гэта ведалі. У нас інфарматараў хапала ў той час і сілавых структур. І Лукашенко б не вагаўся, каб не пачаць страляць, таму што ў той час яму не патрэбна была Еўропа. Ён цалкам усё имел з усходу. І таму, калі выводзіш людзей на вуліцу, то вельмі важна думаць, што ты за іх адказны. Но вось в тым же 6 годзе паход Александра Казуліна да Крэсціна закончыўся пасадкамі. Да. З аднаго боку, трэба дэманстраваць моц, трэба сілу, але я думаю, што заўсёды трэба думаць, ці гэта адпаведны момант і адпаведны мы моц маем, каб пайсці радыкальна дзейнічаць. У той час я лічыў, што нам трэба застацца дзеля таго, каб людзі наступны раз таксама выходзілі на плошчы. Бо калі б был такі разгон, як крывавая нядзеля калісьці ў Петербурзе, то людзі маглі б на доўгі час замаўчаць і не выходзіць, не пратэставаць, не дзейнічаць. І ў гэтым сэнсе мы лагічна пераскокваем 2020 год, калі людзі як ніколі ў гісторыі Беларусі выйшлі масава. Чаго не хапіла? Можа быць, таго менавіта, што вы кажаце, в пэўны момант не трэба праяўляць, але трэба берагчы для самого галоўнага моманту. І вось калі ён настаў, а людзі не праявілі, не было лідара, не было загаду, не было жадання праявіць больш рашуча і, скажем так, больш, можа быць, нават агрэсіўна? Я знаю, што думкі падзяліліся. Некаторыя кажуць, вот нас было там 200 тысяч, мы могли штурмам ўсё, што хочаш, узяць увесь Мінск. Другія кажуць, што не трэба было, бо мы без зброі,
а яны ўзброены і пойдуць на любыя крокі. Уже не тая была улада, она была жорсткая і готовая была на ўсё, і што і прадэманстравала. Але ведаеце што? Калі мы разважаем, якія сцэнары выбіраць, то мы павінны памятаць, што побач з намі ёсць імперыя, вельмі агрэсіўная, якая будуе рускі мір. І гэтая імперыя ніколі не дазволіць, каб насуперак яе жаданням змянілася на дэмакратычная ўлада ў суседняй краіне. Яны вот зараз, напрыклад, згубілі, ўжо маральна згубілі Украіну. Украіна не вернецца ні ў які рускі мір увогуле, ніколі ў саюз Расіі. А калі зараз бы яны згубілі Беларусь, якая пайшла дэмакратычным шляхам, то для іх руская мір ідэі больш не існавала. Это просто пагібель для імперыі. І таму выходзяць у 2006 годзе, ці выходзяць на радыкальныя пераходзяць метады ў 2000 годзе, то заўсёды трэба памятаць, што будуць рускія танкі. Дарэчы, палякі, рускія танкі, каб аднавіць уладу дыктатара беларускага. Палякі, калі рабілі свае пераўтварэнні і селі за круглы стол у свой час з тымі, хто стралял у рабочих, было такое. А чаму яны селі за круглы стол? А палякаў было 10 мільёнаў у салідарнасці ў апазіцыйнай арганізацыі. Яны баяліся таксама рускай агрэсіі. Могуць людзі спытаць, так што, пакуль ёсць Расія, сядзець не рыпацца? Ведаеце, бываюць, все-таки мы павінны ацэньваць гісторыю не толькі з пункту гледжання свайго жыцця, там некалькі дзесяткаў гадоў. І бываюць гістарычныя працэсы. І ў нас з'яўляліся шансы на незалежнасць, тады, калі было БНР, тады разваліваліся імперыі, у тым ліку расійская. У нас былі шансы ў 91 годзе, чаго мы і дамагліся. Все ж таки краіна незалежная, хаця б фармальна сёння. І ў 2000 годзе у нас такой магчымасці не было. Расія бы жалезна увела. І я думаю, што тое, што пратэстоўцы дэманстравалі мірны характар пратэстаў, з аднаго боку, крыўдна, што не выйгралі. Праўда ж, хацелася гэтага. Але калі б это скончылася вялікай крывёю, то это не была перамога палітычная. Яна б усё роўна не наступіла. Але ахоту змагацца, адстойваць і далей будаваць дэмакратычную супольнасць магла б знікнуць на вельмі доўга. Таму я думаю, вот той стан, што сёння мы маем, калі ў розных краінах ёсць беларусы, калі на Беларусі ёсць беларусы, і ўсе і там, і тут спрабуюць рабіць хто што можа. Палітыка малых крокаў, гэта нармальна. Я вяртаюся яшчэ раз да палякаў. Таксама, калі іх пасадзілі ў турму і у іх ваеннае становішча было ўведзена, палякі таксама, спачатку была дэпрэсія, частка людзей значна эмігравала. Вельмі падобныя працэсы. І яны нават прасілі людзей не учыняць дэманстрацыі вулічныя, а займацца вот этой палітыкай малых крокаў, распаўсюджваць інфармацыю, суполкі ўзмацняць, падтрымліваць адзін другога, рэпрэсаваных людзей, падтрымліваць іх сем'і. І яны выйгралі, як толькі праз некалькі гадоў пачаўся валіцца Савецкі Саюз. Я разумею, што хочацца хутка, і ўсё это, і мне страшэнна хочацца. Но ад пачуццё моманту для рэвалюцыі, пра якія мы марым, яно вельмі важнае. Трэба адчуваць, калі гэта рэвалюцыя не будзе страшнай крывёю і паразай, а калі яна мае шанец на перамогу. Ну і як чалавек, які глыбока пагружаны ў гісторыю, вы, напэўна, задам вам гэта пытанне, якое, думаю, задаваць всім удзельнікам нашых гэтых перадачаў. Які шлях прайшло беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? З чаго, у што яно ператварылася? Які гэты матылёк, які зараз атрымаўся за гэтыя 30 гадоў? Я думаю, у гэтым пытанні самы галоўны сэнс таго, што мы дамагліся і якая нас чакае будучыня. Мы дамагліся неверагодна многа, не гледзячы на дыктатуру. От глядзіце, калі вы абіралі Лукашэнку, мы казалі пра тое, што не хапала палітычнай культуры, разумення, не хапала разумення, хто ёсць Лукашэнка і што можа з гэтым быць. Не хапала разумення, куды ісці і хто мы не ведалі. І за яго галасавала рэальна большасць. Абсалютна. У адрозненні ад 2020 года. А зараз, года. глядзіце, грамадства зусім іншае. Проста гэта неба і зямля. Грамадства прадэмакратычнае, бо людзі выйшлі не за краюху хлеба, людзі выйшлі не з эканамічнымі патрабаваннямі ў 2000 году. Яны выйшлі за годнасць. І ў 2006 мы гаварылі, што это рэвалюцыя годнасці. І ў 2000 у нас украінцы, калі таксама выступалі, казалі, што рэвалюцыя годнасці. Это маральная каштоўнасць, гэта каштоўнасць еўрапейская.
Несвядома люди выступаюць за еўрапейскі лад жыцця. Беларусы аб'ездзілі ўвесь свет, мелі яшчэ недавно больш за ўсіх у свеце на душу насельніцтва гэтых шэнгенаўскіх візаў. Бач, беларусы сядзяць у інтэрнэце і сёння нават у умовах дыктатуры. Сядзяць у інтэрнэце, ведаюць, што робіцца, умеюць аналізаваць, умеюць чытаць і знаходзіць інфармацыю. Мы зусім іншы народ. А мы і былі праеўрапейскім, па менталітэту, па культуры, па гісторыі сваёй, а зараз мы па свядомасці ўсё больш і больш. І таму сёння грамадства гатова будаваць еўрапейскую Беларусь і беларускую. То бок вы лічыце, што гэтыя намаганні дыктатуры все развернуть назад, развернуть все у бок, скажем, рускага мира і у бок нейкай дэградацыі, я б нават сказала, грамадска-палітычнай з пункту гледжання прагрэса і рэгрэса, яны не маюць шансаў? Ніякіх шансаў. Гэтае грамадства, якое сёння вырасла ў Беларусі, новая Беларусь, яна ніколі не пойдзе, як мы казалі, у гэтыя казмары ў Савецкі Саюз, там, дзе КДБ кіруе краінамі, як у Расіі, і будзе кіраваць нават пасля Пуціна. І я думаю, што ўсё больш беларусаў разумеюць і павінны разумець, што Расія абрала на сённяшні дзень галоўнай ідэалогіяй краіны, фашыстоўскую ідэалогію, ідэалогію ненавісці. Ці мы хочам жыць у такой краіне? Краіне, дзе лідар Пуцін, гаспадар Кремля, кажа, што няма украінцаў як народа, і беларусаў няма. І дзяржава ў іх не павінна быць, все павінны жыць у адным бараку. І я думаю, што такіх беларусаў практычна няма, які б хацелі зараз аб'ядноўвацца. Дзякуй, вялікі Александр, за гэтую глыбокую і грунтоўную размову, за то, што вы прынялі ўдзел у гэтай нашым эфіры. Я думаю, все гэта вельмі цікава і заклікае задумацца пра многае за гэтыя 30 гадоў. Дзякуй вялікі.